Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Старонкі жыцця і творчасці яшчэ аднаго майстра сцэны мы сёння перагорнем дзякуючы вялікім і унікальным кінавідафондам Белтэлерадыёкампаніі. Сваю прафесію ён называе салодкай пакутай і ўпэўнены ў тым, што нельга жыць на ўсім гатовым. Наш сённяшні госць – акцёр тэатра і кіно, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў. Розныя людзі бываюць на свеце. Дактары, аптэкары, школьнікі, настаўнікі, акцёр. А ўсе казачнік. Ай, як много казак я знаю. Каб расказваць у дзень па 100 казак, то за 100 гадоў свайго расказу я не змог бы расказаць нават сотай часткі свайго запасу. Мне надакучыла расказваць і расказваць казкі, сёння я буду паказваць казку. Не толькі паказваць, я буду сам прымаць удзел ва ўсіх прыгодах. Як гэта? Вельмі проста. Моя казка, што хачу, то і раблю. Владимир Митрофанович, добрый день. Добрый день. Рады бачыць вас сёння госцем нашай кіназалы. Традыцыйна прапануем накіравацца ў падарожжа. І вось першае пытанне. А хто ваши куміры? Мне падабаюцца таленавітыя артысты, добрыя людзі. Вось это мои куміры. Уладзімір Мітрафанович Рагаўцоў нарадзіўся 3 красавіка 1943 года ў вёсцы Гута Бялыніцкага раёна Магілёўскай вобласці. У 1964 годзе скончыў акцёрскі факультэт Беларускага дзяржаўнага тэатральна-мастацкага інстытута. Будучы студэнтам, пачаў іграць на сцэне Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Першую ролю атрымаў у спектаклі «Палата». З той пары з'явілася шмат яркіх і цікавых вобразаў. Уладзімір Мітрафанович – выканаўца драматычных і характарных роляў. У яго творчым багажы спектаклі, тэлевізійныя фільмы і пастаноўкі, монаспектаклі. З 1963 года голас артыста гучыць у літаратурных праграмах на беларускім радыё. За ўклад у развіццё культуры Беларусі Уладзімір Рагаўцоў узнагароджаны нагрудным знакам Міністэрства культуры нашай краіны, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь. Вы акцёр аднаго тэатра, 55 гадоў у Купалаўскім тэатры. 56 ўжо. Што змянілася за гэты час? Ну, змянілася трупа, выросла новае пакаленне, рытмы змянілася, эстэтыка змянілася. Раней мы былі, пасляваеннае пакаленне, больш псіхалагічнага тэатра акцёры. Зараз много камедый. Мы жылі будучым, мы думалі, што будзе заўтра, штосьці наше пакаленне будзе жыць пры камунізме, а сучаснае маладое пакаленне хоча жыць сёння, хоча жыць сёння і добра. Адкуль такая прага да тэатра? Калі я ехаў на праграму, я стаў успамінаць і ныраць, што ж такое адбылося, дзе і калі гэтая бацыла тэатра зарадзілася ва мне. І мне паказалі такія кліпы, якія я не ўспамінаў ніколі. Вось карціна. Лета. Я адзін у хаце. Я дастаю скрынку з елачнымі цацкамі навагоднімі, раскрываю фіранку на акне, ставлю, як на сцэне, зайчик, воўк, лісічка, дэкарацыі. І вось я вымаю балерыну. Сапраўдную балерыну, яна стаіць на адной назе, это такі ўспамін, і на пачцы, у пуантах я ставлю, здаецца, зараз пачнецца нейкі танец, і все, кіно абрываецца. Далей наступнае бачанне. Пасля хваробы я прыйшоў на канцэрт у школу і убачыў спектакль. Па сцэне бегаў генерал, мой аднакласнік, ён быў загрыміраваны, ён быў у вусах, у халаце. Гэта была лашадзіная фамілія Чэхава, апавяданне такое. Мне так захацелася туды. Ну і што ж, нейкім чынам я апынуўся у тым тэатральным гуртку. Далей, кліп. У раённым доме культуры мястэчка Бялынічы была агітбрыгада. Мы садзіліся на грузавыя машыны, на лаўкі і ездзілі па вясковых клубах. Памятаю, чытаў прозу, памятаю розныя беларускія вершы. Але запомніўся мне вось такі. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка кинул пальцы сверху вниз, что-то медленно по слуху подбирал, как будто лень, на гармонь склонившись ухом, шапку сдвинув на бекрень.
позабытый деревенский, он завел глаза, закрыв, стороны родной, смоленской, грустный памятный мотив. И потом этот номер я читал на конкурсе, на областном конкурсе. Так, гэта з Васіля Цёркіна, З так? Василя Тёркина. Так. З Василя Тёркина. Побач со мной сидел баянист. И как только я говорил, только взял боец трехрядку, боец сразу видно гармонист. И я атрымаў нейкі прыз. У школьныя гады, напэўна, так вырашылі, што будзеце акцёрам і вось дасягаеце свае мэты. Я выписываю. Была такая книга почтой, и можно было из Минска, из Ленинской библиотеки выписать себе про нашу библиотеку книгу. Я выписываю себе работу актера над собой. Я читаю в 10 классе эту книжку, то, что я памятаю, малый круг уваги, великий круг уваги Торцов, но зато там такие были пригожие артисты. И фраза «Роль актера не заканчивается закрытием занавеса. Актер – проводник прекрасного в жизни». Вот так. Для вашых бацькоў ваш выбар прафесіі быў нечаканы? Як яны аднесліся да яго? Я не ведаю, я маменькин сынок. Так. Я медаліст у артыстах. І этот комплекс выдатніка, ён перашкаджае таму, і сёння я на перадачы веду сябе так неяк дзіўна. Я прапаную зараз, як кажуць, далучыцца да творчасці і паглядзець невялікі фрагмент, які мы падрыхтавалі для нашай сустрэчы. Вы так загадкава усміхаецеся, так цікава. Канешне, а мне вельмі цікава. Лаўрэн, Жанькаў бацька, вельмі ўжо стараўся перад святам, сынавым вяселлем, ператрэсці сваю хату. Все мы з хат. Усе разбегліся ў розныя бакі, але помнім, адкуль мы родам. Бо хлеб, што мы ядзім, гадуюць для нас нашы бацькі. Это спектакль «Крыло тишины» ставіць калісь Изабелла. И он потом со мной много працаваў, и «Плач перапёлкі», потом еще некоторые спектакли. Я памятаю тут такі момент. Был такі пролог, я вяртаўся в дэкарацыю мінулага і бачыў хлопчыка, які сядзеў з торбачкай. Мы так углядаліся адзін на аднаго. Это был артист Журавель, яго іграў. Ён тады быў худенькі, царство ему небеснае. І гэта была такая сустрэча мяне самога з самім сабой. Такая ностальгічная нотка была рэжысёрам уведзена ў гэты спектакль. Там потым я здымаю гэты маналогі асобна, там адбываецца дзеянне, трагічнае дзеянне, там свае такія падзеі. Так што это добры ўспамін. Это вельмі хвалявала эта тэма, і я думаю, што я тут даволі шчыры. І такой бяды, што нашы вёскі называюцца па-рознаму: Дабрэвіч, Зялёны Бор альбо Сябрынь. І ў кожнай з іх яшчэ і да сёння ёсць хата, якая цярпліва выгадавала нас. Паставіла на крыло, великодушна і без нараканняў расчыніла перад намі дзверы, нібы шырока раскрыла рукі. Ляціце, ляціце, куды хочаце ад свае хаты. На поўнач ці на поўдзень, на захад ці на ўсход. Я прапаную зараз паглядзець вось на гэтай фотаздымкі і ўспомніць, якімі былі першыя крокі на сцэну. Вот это Зинаида Ивановна Броварская, народная артистка республики, Леонид Григорьевич Рахленко, народный артист Советского Союза. Это мои первые партнеры в Купаловском театре. Это здарилось на 3-м курсе. Александр Иванович Бутаков повел нас 4 человека на показ у театра Янки Купалы для удела в спектакле «Палата» московского режиссера Бориса Владимировича Эрина. И мы показались. Сподобались. Меня запросили на роль Миши, сына Новикова, якого играл Леонид Григорович, письменник, ляжить у палаце, ему робить операцию на сердце. И вот праз гадзіну мне сказали прийти на репетицию. Целую гадзіну я ходил по скверику, лягушки глядел, все, хвалявался, приходжу, сидеть все артисты, які заняты в этом спектакле. Мне дают часопис «Театр» на русской мове и показывают сцену. Я начинаю читать. Реплика моя, реплика Рахленко. Потом я снимаю в очи и гляжу у твар Леонида Григоровича. И бачу такі
добразычлівы бацькоўскі погляд. Я супакойваюсь і пачынаю спакойна адказваць, слухаць яго. Я не заўважу, як мы прачыталі эту сцэну. Пауза. Борис Владимирович так вот так вот как-то в усы сказал: ну что ж, приятное знакомство. А потым Леонид Григорьевич Рахленко ставіць спектакль «Мяцеж невядомых». И я атрымліваю на третьем курсе роль Сергея Астахова и у спектаклей, где партнерами были Ероменко, Броварская, Толкачева, Пекур, старшее поколение. Потом, после этого спектакля, уже на 4-м курсе Борис Владимирович Эрин бере спектакль «Дивак» с головной роли Виктор Павлович Тарасов, блескучий артист, таленовитый, зорка нашего поколения. И я атрымліваю роль Али. Такі худенький, шчыренькі хлопчик, официант Али у стамбульской кавярні, у нейкай такой, там збираецца весь зброд Стамбула. И весь зброд Стамбула играли самые цудоўныя артисты театра імя Янкі Купалы. Геннадий Овсянников, Геннадий Гарбук, Валентин Белохвостик, Владимир Кудревич, Степан Хацкевич, дядя Леша Барановский, вот Виктор Тарасов. Это был такой по-русски пиршество актерское. Это спектакль. А ты добре, что вспомнил. Вот так я трапил у театра імя Янкі Купалы. Со мной разом стал головным режиссером Борис Владимирович Эрин. И праз некалькі гадоў он приехал на юбилей и подаровал мне конвертик, у якім были фотоздымки первых его спектаклей. И такие слова: «Дорогому и близкому моему сердцу Володе Роговцову в память о нашем начинании». Владимир Митрофанович, кажуць, што партнёры на сцэне – гэта палова поспеху спектакля, так? Ну, они цудоўныя партнеры. Вот и зараз мы играли старомодную комедию с Аллой Ильяшевич. Зараз мы играем с Зинаидой Петровной «Земля Эльзы». С Тамарой Николаевой мы играли много. Ионеску, «Виват Император», Верочку. Одним из цудовнейших партнеров была Лилия Михайловна Давидович. Это настолько теплый партнер. И ледь-ледь какую-нибудь пяшчо туда-си, оттуль вулкан эмоций приходит. Мы пришли в театр Янкі Купалы амаль разом с Геннадием Михайловичем Гарбуком. Он пришел с Витебского театра. И так здарилось, что складано было с жильем. И нам выделили интернат вот тут вот около оперного театра, над Чечерина, от филармонии. И мы, значит, занялись бытом, повесили такую, значит, себе подтягиваться и написали такой лозунг: «Не поешь, не прореагируешь, идешь на бенефис, покорми партнера». Ну вот вам отказ про партнера. От партнера залежит все. Конечно. Вы выдатна сябе адчуваеце на тэатральнай сцэне, але мне падаецца, таксама утульна вы адчуваеце на здымачнай пляцоўцы. Я вам хочу только сказать, что белорусское телебачение 70-х, 80-х годов было занадто плодовитое. Мы з'яўляемся раданачальниками сериалов. Першы серыял, які быў зроблены на беларускам тэлебачанні, «Людзі на балоце» ў 67-м годзе, 4 серыі, можете себе уявіць. 4 серыі Александр Гудкович на беларускай мове, здымаліся толькі адны беларускія акцёры. Вы ўзгадалі зараз гэтую тэлевізійную пастаноўку, а мы знайшлі яе ў фондах. І хацелі паказаць вам невялікі фрагмент. Все захавалася. Вучишся? Вучуся. Трудно, мабуть. А? Да не, мне не трудно. Мне легко, особливо по письму, я перший в классе. І жить там непогано. Да не, жить можно. Ось только одно. Косо глядять которые. Чого? Ну, збагатею, кулацкий сынок. А хіба я виноватый? По мне, что это багацце, что его нема одно, хіба я его наживал. Это «Люди на болоте». Так. 67-й год. Такой по-русски тонкошеее животное. Худенечкий человечек. Ну вот маменький сынок. Он нават тут у бытовой пьесе играя выродка. Человек, який читає книжки и амаль не працуе на поле. Что гульта. Стефания Михайловна Станюта, Мати, Зислав Францевич Стома, Глушака играл. А як атрымалі ролю? По-моему, со Светом Менюгена Гарбук. Они были знакомы с Гудковичем. Гудкович працаваў у Витебского один час, они там пересекались. И когда сняли на Беларусь фильм новый вариант «Люди на болоте» с московскими артистами, мы неяк так, ну, недобразачліва аднесліся до гэтага. Там некі быў пейзажы наши, беларускія, прыгожыя, а вось
менталитет не той. Не, наши играли лепше. Это правда. Усё мало, усё мало. А, ты ведаешь, сколько мне треба земли? Как летает земля, пух с голоду. Ты хватило бы без яе, коли уже прибрали себе до рук, так нехай бы признались, что не вся записана. Все одно знойдут. Молчи, гнида! Халимоночка, Можете тебя как охота называть, а только Халимоночка, что ты? Ты выгодовал на батьковском хлебе, черта! Халимон, забьешь сейчас, что ты? Халимон, Халимон. А? Свиней будешь пасть, ведь гной возить! Фу! Я памятаю добре послевоенное детинство. Все мы любили кино. «Дорога на эшафот», «Королевские пираты», «Индийская гробница», «Багдадский вор». Мы чекали, коли выйдзе серія наступна «Молодой гвардии», мы захоплялись, были патриотами. Я зараз прапаную ізноў звярнуцца да нашых фондаў і паглядзець невялікі фрагмент з адной вядомай кінастужкі. Lassen Sie die Pistole! Руки! Ну, вставай, сволочь! Ну! Но Песоцкий, спроси, сколько раз он участвовал в налетах на Мурманск. Wie viel Mal haben Sie Luftangriffe auf Murmansk ausgeführt? Zum ersten Mal. Первый раз. Врет, подлец, боится ответственности. Woher sind Sie geflogen? Aus Berlin. Фамилия! Name? Fritz Kronke. Ох, фриц. А ну спроси, на что он надеялся, когда убегал от нас? До Финляндии 100 километров. Worauf haben Sie gehofft, als Sie weggelaufen? Так само белорусский сериал 5 серий «Тревожное счастье». Тут я играл Сеню Песоцкого, режиссер Гудкович, інтэлігентны такі салдат, які валодае нямецкай мовы, з-за гэтага у яго былі праблемы. Скідала, якога бліскуча іграў Борис Владимирович Владимирский, Матвей Львович Федоровский, і Геннадий Гарбук, Мария Георгиевна Захаревич и Николай Николаевич Ероменко в головных ролях, Алина Клементьевна Макарова, ну и все белорусские актеры. Мы снимали на натуры, а потом поступово перешли в студию. Весной заканчивали здымки, и не было снега. И нам солдаты за города привозили снег на машинах. Треба сказать, что мы сняли этот фильм на русской мове. Его показывали на весь Советский Союз. Конечно, акцент у некоторых актеров, особенно старейшего поколения, был такие заметные. Люксду, фашистишер, сволочь. Dein verfluchter Führer wird Moskau nie sehen. Niemals, фашистишер Шурка. Что он сказал? Нахальная морда. Он еще угрожает. Запомни, не видать твоему вонючему фюреру Москвы, как своих ушей, а вот мы придем в Берлин. Willkommen nach Берлин. Слышишь ты, сволочь гитлеровская? А ну пошел! Руки! А якога героя у кіно і на сцэне хоча бачыць сучасны глядач? Сучасный глядач любить забавляться. Сучасный глядач, на мою думку, не хоче думать. Зараз вот так ідеш і чуєш, пойдем туди, ну, поглядим этот фильм. Хоть посміємося. Хоть посміємося. А мне здається, що треба насмішить, а потім так ударить по серцю трагікомедії, такой, каб сльози налились на очах, каб хапіло тут. Чоловік потім ішов і мовчав по дорозі, довго думав про нешта. Я зараз прапаную вспомніць одну памятную ролю для вас, ці адразу вы узгадаеце, што мы бачым на экране. Читайте подсудному текст клятвы.
Я, Франтишек, сын Скарынин, у навуках вызволеных и у лекарстве доктор, клянуся и обещаю до того часу, покуль смогу, преследовать, выкрывать, содейничать арешту и доставцы инквизиторам еретиков любой осудженный сект. К этой агидной клятвы я не подпишу. Работа на користь Святой Инквизиции полегчила б ваше становище. Хопить Святой Инквизиции той ганебной работы, якую виконує користь ваше преподобие. Назовите нам своих духовных наставников. Всіх назвать ці основних. У нас есть час. Переличивайте. Основний. Дяк Мефодій з Полоцка. Какие наставники, такие учни. Ви даремно смієтеся, род моїх наставників мали ласку бути король датський, якого я був за секретара. Потім я назвав би Галена Гіппократа. Добрими дорадчиками були Платон і Птоломей. Сьогодні серце моє належить Франсуа Рабле, Еразмусу Роттердама, Томасу Мору. Занадто великое у вас сердце. Серце чоловіче безмежне. Это Франциск Скорина, написанная «Застояться», пьеса Петрушкевича. Так. Это вельми дорогий образ. В той час, что мы играли с национальной драматургией в театре? «Люди на болоте», «Левониха на орбите», «Паулинка». И вот з'является интеллектуальный герой нации. Я прочитал кавалок этой пьесы у Лиме, і його судять, його хочуть спалити на костры за те, що він надрукував Біблію на білоруській мові. Я ганарився тим, що ми такі, що у нас є такі люди. Ми нічого не ведали про Кирила Туровского, про Ефросинью Полоцкого. Мы думали, что Беларусь почалась с 1917 года. Оказывается, какие особы, какие люди были, что мы нация, мы европейского уровня нация. Я до гэтага часу памятаю великий грех Скарыны ў тым, што ён пераклаў Біблію на мову якогасьці дзікага племені. І Скарына адказвае той прычынай, што народ мой не дзікі, а мова яго амаль стагоддзямі, як з'яўляецца мова яго дзяржавы. На ёй мы гаворым і чытаем, на ёй мы спяваем і пішам. Ёй карыстаюцца суддзі і летапісцы. На ёй ствараецца статут літоўскі, адзін з першых кодэксаў у Европе. Чужая латынь не можа нам даць цельнасці мыслення. Я шчаслівы, што моя Біблія пасля чэшскай будзе другой у свеце, зробленай на мове свайго народа. Даруйце, але мне не было часу чакаць, пакуль да гэтага дадумаецца іншы і так далей. Калі было 500годдзя з дня нараджэння Скарыны, мы ігралі гэты кавалак на стадыёне ў Полацку, і потым ішлі са свечкамі да помніка, і стаялі свечкі вакол помніка Скарыны. Наш нумар з Юрыя Аверьяном выходзіў на плошчу, на гэты помнік. Я памятаю, Юрка сказаў: глядзі, мне здаецца, дух Скарыны вось тут вітае. Такой романтычна ўзнёслы стан. Дорогого стоили. И после этого люди подходили, пытались, где можно прочитать про Скарыну. Пьеса сама, она информационная. Автору Петрушкевичу хотелось больше рассказать белорусам про их историю, про их интеллект. И там часто деяние спынялось, мы скорочали ее. Але все-таки она была одной из первых на эту тему. Так, это же все такое было хвалюючее. Так что дякую за урыв. Я спадзяюся, мой народ не будзе абвінавачваць мяне ў нясціпласці. Я аддаў яму ўсё, што мог. Перед вашим судом я ні ў чым не каюся. У адной з тэатральных энцыклапедый пра вас напісана: іграе персанажаў апантаных ідэй добра. Вот это я не ведаю, что такое хтосьці напісаў. Ну, так мудрые люди. Напэўна, у мяне больш станоўчых персонажей, потому что есть некоторые роли адмоўныя, кажуць, яны прилипаюць, і энергетика этих роляў перашкаджае жыць. У меня была такая гісторыя, калі я атрымаў архімандрыта вось у «Две души». Там сцены гэтай няма, гэта придумалі аўтары сцэніроўкі. Гэта свяшчэннік, які прадае пацір і знаходзіць, што гэта уніяцкі, што ён грэшны, і прадае пацір яўрэю. То есть яны сутыкнулі тры рэлігіі. І мяне гэта захвалявала, і наогул я так задумаўся, і я пайшоў до свяшчэнніка. Так. Я даў гэты тэкст пачытаць, ну, падумаў, на мяне спытаўся:
Их это адмоўны персонаж, я кажу адмоўны. Он говорит, ну что ж, можа быць такое. І благословіў, і я так супакоіўся. Што за вобраз і што за пастаноўку мы з вами зараз глядзім. З дазволу вашей великости. Ці не зробіць каралеўскі пасланнік Нільс з Туры нам ласку? Ці не растлумачыць усё гэта сам? Пэўна, ён не выканаў даручэнне, калі з'яўляецца з двума сведкамі, бацькам і малодшым братам. Няхай так. Але мой надзвычай дарагі і сумны вопыт, занадта сумны і горкі для памяці навучыў мяне, старэйшага ў сям'і з Тура, все публічныя справы даводзіць да ведама грамадзян, каб аматары зламысных чутак не мелі падстаў перакручваць і тлумачыць на сваю карысць найяснейшыя словы і ўчынкі, ваша великасць. Няўжо самае светлае і ўзнёслае імгненне майго жыцця ты хочаш помсліва атруціць напамінам пра здраду твайго сына, якую я великодушна яму дараваў? Нільс нікому не здраджваў. Твой сын не выканаў загаду на вайне, а гэта здрада. Ён адмовіўся, калі яго прымусілі дзейнічаць бесчалавечна. Вайна заўсёды бесчалавечная, а ў каго не хапае куражу ворага ўбіць, няхай дома на печы сядзіць. Это Эрик XIV. Так. Это спектакль Сванте з Тура. Такий станоўчий герой, якого Эрик все-таки забіває. Спектакль запомнився тим, що тут було цудовне оформлення. Вся сцена була залита водой. Коли мінялася декорація, вся эта вода водоспадом стекала у оркестровую яму. Треба сказать, что спектакли Раевского и Горлована в свой час имели такую цікавую, оригинальную и разумную декорацию. Я играл в этот спектакль с поломанной ногой. Так здарилось, что была дырка поміж двумя станками, и я, выходя на репетиции, ногой туда их, ну ничего страшного, выжили. Я бачыў, ты там унутры подсмейвайся. Сим не смеется. Я бачу! Ён смеялся. Ты сам ты смеялся, старый блазан. Вы все трое смеялись. Карин, ты зауважила? Чему вы ухмылялись? Не-не-не, клянусь всеми святыми. И ты! Как дьявола, прячь отсюда! Святой мать! Гора краине культуруля варьят. Это меня своего короля ты называешь варьятом! Выродок! Сукин сын! Молчи! Слитуйся над нами, Бога! Але я над тобой не слідуюся! Будь упевнений! Вы прыхільнік класічнай рэжысуры ці аўтарскай, і як ставіцеся да эксперыментаў? В газете «Народная газета» вышел мой артикул «Ширма для бездарностей». Потому что часто эксперимент робят люди, які не могут зрабіць нормальный, таленавіты, простый спектакль. Я вчора почув інтерв'ю молодых людей, які збираються стати. Хтось актерами, хтось режисерами. І ось у одного юнака питаються, а чого ви хочете стати режисером? А він відказує, це така фраза, тому що артисти – це пешки в моїх руках. Я буду робити те, що я хочу. І ось така агресивна режисура з'являється у наш час. Вось гэты прадмет у студыі нам падказвае, што свая аўдыторыя ўжо вельмі даўно збіраецца каля радыёпрыёмнікаў. Першая перадача адбылася ў 1963 годзе. Студэнтам 3-го курса я пачаў выступаць па радыё. Я доўга не мог зразумець, чый это голас са мной размаўляе на занятках. Вот вельмі знаёмы чалавек, оказывается, потом представляется Илья Львович Курган, а Курган – это диктор нашего радио. Мы его называем белорусский Левитан. Я памятаю свой первый приход на запись. Так, як гэта адбылося? Гэта было ще на інтэрнацыянальнай вуліцы, старае памяшканне такое, да. Невялічкі адносна пакой, рэпрадуктор, як чемодан такі, і ад мікрафона да яго нейкі такі провод. Так. Ірына Барысаўна Андреева запросила мяне прачытаць нейкія вершы. Ну, конечно, новае асяроддзе, мікрафон, то гучна пачну чытаць вершы, то зашапчу.
і потым доўга мучыўся, калі знайшлі гэты рэжым, запісаў, сказалі вольна, я ад хвалявання пабег, зачапіўся за гэты провод, сапсаваў ім радыёпрыёмнік і пайшоў. Думаю, ну што ж, все, не запросяць больш. Запрасілі потым Марина Дмитриевна Троицкая, была такая рэжысёр строгая. На рэпетыцыях трэба быць важлівым і вельмі сур'ёзным, ніякага гумару, нічога. Ну, так мы назвалі ее Станіславскі. Уладзімір Мітрафанович, а зараз мы паслухаем, што гучыць на нашым радыё. Иван Иванович, не оценивай мою пьесу на его словы так высоко, як вы. Да неправда гэта, Пётр Петрович, ну неправда. Ну ты ж ведаеш, што я цалкам падзяляю захапленне тваіх калег-музыкантаў тым незвычайным багаццем фарбаў, якое ты уклаў у сваю баладу. Я шчаслівы, што такі цікавы кампазітар, як ты, звярнуў увагу на мой сціплы верш. Але, так, я пра гэта табе ўжо не раз шчыра гаварыў. Разумееце, Арыядна Михайловна, у турме і ссылцы я чуў найчасцей песні іншага складу. Вядома, не надта бліскучыя па апрацоўцы, не надта багатыя для выяўлення, так сказаць, вакальных магчымасцей спевака. Я разумею. І ўсё ж яны былі надзвычай душэўныя, шчырыя. Вось такія, што за сэрца хапаюць. І вось, як бы вам гэта перадаць? Я не магу уявіць, каб твор Пятра Пятровича заспявала таварыская застоліца або вязні ў турэмных камерах. Ну, занадта ён складаны для гэтага. Ну, а я калі пісаў сваю баладу, якраз пра вязню таварышаў сваіх і думаў. Радыё ўсе нашы артысты нашага пакалення называлі і лічылі сваім другім домам. Калі ў тэатры было так цяжкавата, то радыё размінала нашу прафесійнасць. Прапаную прыгадаць яшчэ вось які радыё-літаратурныя старонкі, якія калісьці выходзілі на хвалях маладзёжнага радыё. Калі ласка. Ляжаць пакошаныя травы, не травы, казачныя сны, не сны, а шолахі дубравы, вясёлкі, галасы вясны. Рупліва іх мы ў копы зносім, і там, днём на берагі, у залатую нашу восень ржавеюць пад дажджом стагі. Калі б гэта чытаў мой студэнт, я б сказаў, што гэта вельмі дрэнна. Так расцянута ўсё галоўнае, ўсё такое чуллівае, лірычнае. Зараз другія рытмы, трэба это ўсё падсабраць пад думцы было. Калі ж усё скуюць марозы ў калядную начную сінь, прыходзяць да стажар'яў козы і расахатыя ласі. Яны скубуць з-пад вітак смычку і перажоўваюць яе. І ў летнім водры п'янічным усё былое паўстае. У спектаклі «Паўлінка» такія ёсць вершы купалы. Ты прыйшла ка мне тады, як звінелі халады, як стагнаў яловы плот, хохлік бегаў ля варот, і сагрэла ты мяне ў полуцьме і полусне. Пані ты была, я пан, потым зноў зацвіў курган. І я гэтыя вершы зараз чытаю ў такой лёгкай манеры, а на тэлебачанні 60-е гады гэты верш мы здымалі, я трагічна чытаў. Ты прыйшла ка мне тады, як звінелі халады, як стагнаў яловы плот, хохлік бегаў ля варот. І сагрэла ты мяне у полуцьме і полусне. Паня ты была, я пан. Потым зноў зацвіў курган. Ад мяне пайшла тады, паганялі халады, скрыпам выў яловы плот, хохлік бегаў ля варот. Сёння беларуская і сусветная класіка працягвае гучаць на радыёканале «Культура». Ёсць такі на канале «Культуры» бестселлер, і яны мне дазволілі прачытаць «Трыумфальная арка», «Старые мора», «Третья ракета», «Крейцерова соната».
старасветскія памешчыкі, сарочынскі кірмаш. І все гэта, я не скажу, што гэта чытанне, мастацкае чытанне, все это пражыванне, все это такі, на мой погляд, такі моноспектакль. Да. Кажуць, што чалавек шчаслівы тады, калі сумяшчае і творчае, і асабістае. Перад героем наступнай пастаноўкі, з якой мы паглядзім фрагмент, стаіць вельмі шмат пытанняў. Давайте узгадаем. Зоя. Я? Я хотел бачить тебя. Гляди. Даруй, Зоя. Тебе мать послала? Мне батька. Сказал, как домой не приходил, покуль не помирусь с тобой. А ты? А я згоден с батьком. Я не могу даровать человеку, який не поверил мне. Да не, я веру. Але говорила одно, а... Я заўсёды говорю правду. Ну скажи, калі я сказала неправду? И все-таки я не ведаю, кто ты. Да навошта? Я думала, ты покахаў мяне, не мою профессию, а ты пачаў высвятляць, хто я. Ты не уявляешь себе, як ты покрыўдзіў. А с мяне покрыўдзіла зусім не тое, что у тебя не тая профессия, а что сказала неправду. Это «Хвост павлина». Так. Это Слава Акимушкин. Такая легкодумная комедия про дефицит. Пьеса про то, что маці там дастае штосьці, такая мяшчанка, а сын настаўнік. Тут цудоўныя былі партнёры: Галина Александровна Орлова, моя маці, Павел Филиппович Дубашинский, мой бацька, Алена Пастревич, дзяўчына, якую я кахаю. Майго брата іграў Сергей Журавель, народны артыст. Зоя, нехай я сапраўдны дубіна, але я дзеля цябе и готова на все. Я люблю тебя, Зоя. Люблю, кто бы ты ни была. А ведаешь, кто я? Я артистка. Бывай, сочи за афишей. Зоя. Наколькі важна для творчай асобы сям'я? Самая лепшая роль у мяне — гэта моя дачушка Волечка. Такога шчасця бацькі, якое адчуваеш, калі на тваіх вачах расце чалавек, і не параўнаць ні з чым. Многія акцёры занадта аддаюцца творчасці, і гэта адплачваецца адзіноцтвам. Якім будзе наша жыццё, залежыць ад нас саміх. Магчыма, гэта банальная фраза, але ўсё ж такі. Мне кажуць яшчэ так, што у маладосці мы выглядаем такімі, якімі стварыў нас Бог, а вось пад старасць мы выглядаем такімі, якімі мы зрабілі сябе самі. На гэтай аптымістычнай ноце мы працягнем. Мы паглядзім наступны фрагмент. Ідучы у асветленую сонцам, радасна неспакойную, да светлага пяску празрыстую ваду, падумаў, напісаць трэба і пра тое, колькі я спажыў у жыцці хараства прыроды. На зямлі, на вадзе, у небе. Над ціхай рачулкай, у родных мясцінах, гледзячы на гусіны паплавок, на белым беларускім полі, пад нізкім сонцам адвячорка, калі так чыста, так радасна на душы пасля працавітага дня. Была маленькая такая кніжачка Янка Брыль «Проблескі». І когда мы зрабілі з Наташай Артеменьева, по-моему, быў такі рэжысёр. Доўга думалі, як гэта ўсё аформіць, і раптам Наташа кажа: мы рассыпем яблоки. І тут дача такая, яблоки. Да і тут, над нараччу, много спажыў. Пад соснамі, на шумным імклівым маторным кацеры і ў ціхай работніцы лодцы.
Владимир Митрофанович, а чым запаўняецца жыццё па-за сцэнай? Надо просто жить. Жить, жить, жить и не тужить. Такі просты рэцэпт. Где любіце адпачываць? Я адпачываў усё жыццё на Чорным моры. У меня тётка жила под Сімферополем. Кожны год мы з дачушкай ездили адпачываць туды. А яшчэ калісьці летам таксама адбывалася вельмі прыемныя падзеі. Вось асацыяцый ніякіх не ўзнікае. Ну, я ўжо бачу гэтую дэталь. Можна я яе возьму? Это кипятильник для тых, хто не ведае. Это сябры спадарожнік усіх артыстаў на выездных спектаклях. Калі мы прыехалі ў Люблін, па-моему, у 73-м ці якім годзе, тады ж гэта лічылася замежжам, і тады першы раз выехалі ў Польшу. І як вырубілі гэты кипятильнік, і па-моему, са светом была праблема. Што удзел у летніх гастролях даваў для акцёра? Я скажу, што гэта быў в некоторой ступени адпачынак. Так. Отпочинок. Мы выезжали довольно поздно. Да, целый день мы были вольные. Мы загорали, купались, збирали грибы. Правда, приходилось починать спектакли поздно вечером, когда подоить корову, это же обовязково. А один раз мы почали в 12 годин ночи. Зараз кажуть, що театр починає вертатися до виїзних спектаклів. Зараз наші молоді артисти со спектаклем «Радіопродукт» едуть на військові гастролі. Ну, це чудовно. Евгений Романович, чему вы кувальцы приехали? На гэта пытанне адкажу ў канцы урока. Сідай. Працуйце. Вспоминается штосьці. По-моему, это развитание в каких-то ковальцах. У ковальцах. Опа, вспомнил точно, это наставника играл. Я скажу, что, напевно, я и был бы наставником, коли б не был актером. Я выкладаю с 82-го года, и мне подобается. Десятиклассники. Самі яны рвуцца ў горад. Ім цяжка зразумець, чаму я прыехаў у кавальцы. Як растлумачыць ім, што мне хацелася зноў адчуць, як дыхае ў твар золкі ранішні ветер. Як звіняць, падаючы са стрэх капяжы. Як пахне дым, калі паляць восенню бульбоўнік. З усім гэтым трэба было нешта рабіць. И вот недавно я играл «Земля Эльзы», и мне на поклоне моя былая студентка Лена Змитер такую скриночку подаровала, завернутую в паперу. Ну, я думал, цукерки. Так прошел час, я открываю, а там она намалевала лебедь, зробила все у рамочку и написала, правда, не добро, але похвалюсь. Дякую вам за то, что вы из утенка меня сделали лебедем. Приемно, приемно. Конечно. Что вы до меня причепились? Что вам треба? Да киньте вы, я со школьной поры ведаю по-немецки только две фразы «Вихайсензи» и «Майне нама» ист Василий Игнатович. Можно просто Вася. Вы до когось в гости приехали? Вот и идите, я к вас там. Просто Вася. А я сам себе гость, я с города. Я домок тут купил у вас на старости, вот огородчик посадил. Теперь, значит, буду у вас дачником. И много посадили? Много. А что посадили? Газон. Что для артиста з'яўляецца самым вялікім прызнаннем? Признание, что ты потребный, что ты что-то зрабіў, что людям спадабалася и усхвалявала и запомнилася.
Мабыць, што ты кагосьці зрабіў лепшым. Калі ідзеш пасля спектакля «Снежная каралева», я іграю казачніка, спяваю, і заканчваецца спектакль, і калі дзеткі, настаўнікі, дарослыя ідуць і кажуць «Дзякуй вам», вось гэта ўжо таксама прызнанне. Прызнанне складаецца з маленькіх знанняў. Узнагароды і званні таксама вельмі важныя ўсё ж такі. Важны. Важны. Я ведаю, што многія гавораць пра тое, што званне трэба адмяніць. Ты, у каго няма звання, ты заўсёды кажуць, навошта вам гэтыя званні, а потым атрымліваюць з задавальненнем. Мы же артысты самалюбівыя людзі. Жыццё чароўнае імгненне, а на экране той, хто калекцыяніруе гэтае імгненне. Паглядзім. Закурыў. У мяне засталося 2 цыгареты. Я ўстаў, каб падрыхтавацца да апошняга выступлення. Я праверыў карманы, нават вывернуў іх на выварат. Грошай не было. Што ж, інтарэсы прафесіі – самая лепшая абарона ад усяго. Шкадаваў я толькі свайго бацьку. На вуліцы пахаладала. Я падняў каўнер паліто, насунуў капелюш і намацаў у кішэні апошнюю цыгарету. Я зусім забыўся, што ў горадзе быў карнавал, і мой грым клоуна быў дарэчы. Это Генрих Бёль, «Вачыма клоуна». Мы здымалі 3-4 дні, карысталіся дэкарацыяй малой сцэны нашага тэатра. Сюды мы придумали музыку Ніна Роты. Тема такая хвалюючая, драматычная. Знакаміты клоун, сын богатых бацькоў, мільянераў, застаецца ні з чым, співаецца, і все яго пакідаюць, і няма грошай, і ён канчае сваё жыццё як жабрак. І вось гэта вот апошняя сцэна, такі кранальны, сентыментальны, сумны спектакль. Я сеў, зняў капелюш, кінуў на сярэдзіну апошнюю цыгарету і стаў спяваць. І раптам я ўздрыгнуў. У капелюш упала першая монетка. 10 пфенігаў. А што б вы параілі тым, хто задае сабе пытанне, быць ці не быць? Ну, ў нашым выпадку, артыстам. Не хадзіце. Чаму? Па-першае, калі гэта мужчына, я б сказаў, ні ў коім разе, таму што прафесія акцёра – гэта жаночая прафесія, это не мужчынская. Ты залежыш ад рэжысёра, ад таго ж рэжысёра, які лічыць цябе пешкай, як кажа гэты хлопчык, так? Ты павінен падабацца. Калі твой спектакль не падабаецца, ты же не заснеш ноч, калі цябе не пахвалілі. Это не толькі я, усе такія. Туда идут ненормальные люди. Талант – это отклонение от нормы. Понимаете, так сказать? Люди с комплексами. Яны здесь у кого-то схованы, у кого-то яны на виду. Але ненормальные люди. Ну, коли этот человек таки же самый ненормальный, нехай ідзе. Жыццё – это сериал. И эту роль человечую повинны играть некалькі артыстов. С дзяцінства, з юнацтва, под старость. І вось адзін мой знаёмы казаў, калі б я сустрэў сябе 20-гадовага, паглядзеў бы на яго, я б яму рукі не падаў. Потому что если бы молодость знала, если бы старость могла, все меняется, все тече. Владимир Митрофанович, мы вырашылі ўзнагародзіць вас незвычайным ордэнам, залатому чалавеку. Вось гэты ордэн ад усёй нашай здымачнай групы з удзячнасцю за вашу творчасць, за успаміны, эмоцыі і з пажаданнямі, каб было творчае натхненне, было здароўе і яшчэ доўгі шлях у жыцці. Дякую вам. Дякую. Мне было прыемна з вами паговорыць, паўспамінаць. Ну і крыху сумнавата. Дякую.
Ну, старая кляча. Пойдем ломать своего Шекспира. Кин. Эпиграф. Паважаныя тэлегледачы, мы былі рады новай сустрэчы з вамі. Рады былі ізноў прыадкрыць для вас вялікія і унікальныя кінавідэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Калі ў вас з'явілася жаданне набыць відэаматэрыялы для ўласнага архіву, калі ласка, звяртайцеся да нас. Дасылайце свае прапановы, каго б вы хацелі ўбачыць госцем нашай кіназалы. Пакідайце вашы пытанні на нашых старонках у сацыяльных сетках. Да наступнай сустрэчы!